Ці сапраўды канкурэнцыя ў АПЛ расце? Давайте разбірацца. Пасля 25 тураў толькі 6 разгромаў з розніцай 4 плюс галоў. Гэта рэкорд для АПЛ. Чаму гэта важна? У папярэднія сезоны пасля 25 тураў было 18 і 19 такіх матчаў. Сёлета менш, чым палова. Гэта азначае, вялікія перамогі сталі рэдкасцю. Арсенал вядзе з перавагай у 6 пунктаў, але паміж 6 і 14 месцамі ўсяго 8 пунктаў. Гэта значыць, кожнае месца і кожны пункт маюць велізарнае значэнне. Менш разгромаў – гэта вынік мацнейшых абаронаў, лепшых тактык і агульнай канкурэнцыі. Каманды сталі больш збалансаванымі, і нават фаварыты не могуць дазволіць сабе расслабіцца. Англійскія клубы моцна выглядаюць у Еўропе. Гэта яшчэ адзін знак, што ліга стала больш збалансаванай і жорсткай. Ці згодныя вы з тым, што АПЛ робіцца мацнейшай лігай у Еўропе?